Брытанская малядрама у рэжысуры дээвіда Макэнзі сусветная прэм'ера фільма адбылася 16 люта 2007 году у часе міжнароднага кінфестывалю ў Берліне, на якім ён удзельнічаў у галоўным конкурсе. Стужка атрымалася рэбрана мядзведзя за лепшую музыку, а таксама прыз гільдыі нямецка артхауза. Паводле вэ сайту ротен тамматуз гнілы памідоры. Фільм у мэях меў больш за 70% пахвальных рэцэнзію. У галоўнай ролі папулярны малады актор Джэймі Белл, вядомы перадусім з фільма Білі Эллюэт. Здымаўся фільм у Шотляндыі, Эдэнбургу, Глага Піблзе, яго слоўган. Некаторыя людзі бачаць жыццё па-іншаму. І маім госцем сёння, Псіхоаналітык, сямейны псіхоліг з варшавы Анджай Кааровскі. З яго дапамогай мы паспрабуем лепей разабрацца ў гэтым няпростым, а можа нават і ў вельмі цяжкім фільме. Герой фільма, малады хлопец, які губляе маці, у яе смерці вінаваціць бацьку, а спакой сууцяшэнне знаходзіць у каханцы, якая вельмі падобная да маці. Касьці вялікі псіхааналікак зігманд фройд пісаў, што маладыя людзі ў, ва ўзросце сталення цягнуцца да маці, убачках бачуць ворагаў, а суцяшэнне знаходзіць у каханках, якія падобныя да маці і гэта ёнваў эдыпавым комплексам ці на гэта Ці не на гэты ж эдыпўкомплекс хварэя і герой фільма Геллам Фу. Гэта класічны прыклад эдыпальнага канфлікту. Эдыпальны канфлікт паміж бацькамі сынам схаваны, бо знаходзіцца нехта, хто ва ўсім вінаваты. Прывязананасць сына да маці праяўляецца каля чацв -го году жыцця дзіцяці. Тады хлопец адштурхоўвае бацьку ад маці, кажучы гэтая мая матуля, Але ў гэта няма пакуль сексуальнага па тэксту. Але калі надыходзіць той пераходны момант, калі хлопец становіцца мужчынам, шлях ад юнакада мужчыны, ээпальны канфлікт праяўляецца тады наймацней. Хлопец пачынае канфліктаваць з бацькам, за ўладу, за барацьбу, за свабоду. І тады найбліжэйшыя асобы для яго становцца маці, якая ўсё яшчэ ўспрымае сына як дзіця, як свайго сыночка, але і маладога мужчыну. У гэтым фільме маці няма іна памерла. і ў той час, калі яны павінны быць разам перажыць гэты час і бацька і сын, штосьці паміж імі сталася. Хелам гэта малады мужчына, который толькі пачынае вучыцца лётаць. У яго гарыць пратэст, супраць бацькі. Ён хаваецца ў сваім гнездзе на вярхушцы дрэва Гэта гнездо чатырнацігадоваму хлопцу збудаваў тат, та, архітэктар. Ён распрацаваў домік так, каб ён быў бяспечны для сына, каб сын не зваліўся адтуль, але бацька не прадбачыў таго, што сын схаваецца ў гэтым доміку для змагароў так доўга. Што ён будзе і далей маляваць твар у чорны колер і будзе шукаць ворагў, гэта можна зразумець як пачатак варожасці. Параддаксальная назва Хеллам Ф гэта ненавітьць вораг, а Хеллам гэта свойасаблівы вестыбюль або сталовая. Гэта нешта блізкае. Мы ў вестыбюле адначасова і у сталовай, у месцы блізкасці, любові Гэта невыпадковы падбор прозвішча канструкцыі блізкасці, якая з'яўляецца падчас эдыпальнага комплекса. Гэта супрацьлегласць комплексу электры. Хлопцы праходзяць праз комплекс Эдыпа і выкідваюць яго з сябе. Пасля яго застаецца толькі шнар. Альбо яны трапляюць-пад такі моцны уплыумаці, что маці вельмі часта замяня ім бацьку кіпамёр тады канфлікт вычэрпваецца або больш няма ворага, няма бацькі і хлопец до конца жыцця застаецца пад уплывам маці вы сказали про э, ненавіть калі і як нараджаецца ненавість у маладога чалавека і ці можна е пазбегнуть пакоей надо тычыць сексую кахання? нянавісць і каханне адначасова, то праз яе праходзіць кожны. Але калі яна пачынае датычыць нацыяналізму, калі датычыць варожасці паміж народамі, то яна перастае быць мужчынскім сімвалам, а становіцца сімвалам войныны. Сям'я гэта нуклеярнае вымярэнне дзяржавы. Калі яна пачынае развівацца, Я сутнасць становіцца нацыяналізм, а не каханне Яна становіцца небяспечнай У адносінах да сям'і гэта няяўная вайна. Яна часта рэзкая, але не такая страшная. Нечакана малады хлопец подазрае каго Не можаш падазраваць роднага бацькуджа очы можажы свайглядае за ўсі у бінокль. Што ён хоча убачыць якое жыццё? Так на... Гэты бінокль насамрэч азначае завужанае назіранне за светам. Назіранне толькі з адной перспектывы, перспектывы акуляраў. Гэта значыць, што ён ўсё, ўсё ўспрымае на адлегласць. Праз бінокль усё ўспрымаецца як у стэрэаскопе, як у фільме. Мы не бачым рэальнага свету, але можа назіраць за рознымі людзьмі. Хелам не глядзіць толькі на секс, хоць у фільме яго вельмі шмат. Хелам назірае за асаблівасцю іншага чалавека, Назірае за ёю праз біокль, бо калі б ён увайшоў у свет дарослых, то ён мог бы не справіцца, бо ён яшчэ хлопец, а не дарослы мужчына. Таму ён назірае за рабочымі, якія працуюць каля хааты, назірае за птушкамі, што вылетаюць з гнязда. Гэта ўсё такое нібыта несапраўднае, толькі для яго вельмі часта так гуляюцца дзеці якія выхоўваюцца адзін імі ў сям'і на гуляюцца под столовым пад крэслам будучы дом збіраючы лялькі і жаўнераў і такім чынамі будуць свой маленькі свет які свет ён хацеў убачыць і які свет ён убачыў Я забачыў свят дарослых акцём дабыў свеці. На жаль, ён пабачыў свет дарослых і ўвесь час жыў у свеце <чухния> дзіцяці. Калі праз закуляры ён назіраў за рабочымі і голай жанчынай у акне, то ён знаёміўся з неральным светам, са светам казакі і фільмаў. Але калі ён пабачыў праз гэтыя акуляры, як цнатліўка займаецца сексам з іншым хлопцам, то ён не адчуў у гэтым, ані кахання, ані блізкасці. Ён не пабачыў у гэтым сексуальнасці, а адчуў толькі фізічную ўзбуджанасць. Але гэта ўзбуджанасць не была моцнаю. гэты фільм не паказвае аўтаэратызму гэтага хлопца. Пазней будзе мець жаданне пабачыць яго ў жанчыны, але сам гэтага адчуваць не хоча. Ён хоча толькі назіраць ельмі часта гаворць што вось малады чалавек у час яго сталення падлетак як эмацыйная бомба вельмі вельмі небяспечны выбух яе чым небяспечны для свету дарослых мы гэта эмацыйны выбух маладогого чалавека гэта як у славутай рымскай показ цыве віддзевічы прыйшоў пабачыў перамог але свет не складаецца з такога кароткага этапа Гэта не банальны фільм, якім мы бачым, як нехта, прыйшоў, пабачыў і пайшоў. Гэта нічога не дассці. Нчаму не навучыць. Юнад, пераскокваючы з адной пазіцыі на другую, сам становіцца цацкай. Ён любіць жыццёвы Унсэрфінг. Prafie але у любое мгненне яго за можа забраць хваляфалага можа порваць але гэта вельмі цяжкія пакуты для маладогого чалавека і вельмі небяспечныя і для самога гэта маладогого чалавека чым дарослыя могуць дапамагчы хлопцу у такім узросце з такім комплексам які літаральна як вы кажаце его разбурае і ре на частку Праходзіць з моаў, у Такі малады хлопец пераходзіць ад моманту, калі і дарослы і малады жыве адзін да моманту адзіноты. Гэта велізарнае самота, ён увесь час шукае кагосьці, хто яго пакахе, асабліва жанчына, маці, сястра, каханка неістотна. Ён сталее. Часамі гэта працуе так, што сваім каханнем ён дзеліцца з іншым учынам, бо ён не можа знайсці блізкасці з жанчынай. Гэта так званая неабходнасць шукання кахання б мянені нехта кахаў то я б горы перанёс так як у бібліі каб я не меў кахання то я быў бы пустым як цымбаы значитчыць дарослыя павінны пакахаць зразумець хлопца это если не зрауммееш мівосці і не пакаххаш то не зрозуммееш свята Каўі не зразумееш кахання і сам не закахаешься то не зразумееш свету так адбываецца ва ўсёй класічнай гісторыі опісанай цэлым светом А что ж такое ціхий дон альбо Анна карэнина гэта пошуки сябе як асобы сябе як мужчыны і сябе як жанчыны взаемна а тут мы бачым толькі мужчыны хлопцы якіх хавае у сабе мужчыну бацьку которого не разумее і не хоча разумець не разуме ме наколькі гэта сітуацыя ўвогуле тыповая і дзеля чаго такія фільмы трэба глядзець і здымаць? я быў пад вялікім уражаваннем ад гэтага фільму у ім я пабачыў свой кавалак жыцця, і я перажу перыяд ад ненавісці да блізкасці з бацькам а вы верыце, што гэты фільм дапаможа гледачам зразумець сябе і адшукаць праўду і стаць крыху больш літасцюм для іншыхм надзе ка чалавекшукі на Я спадзяюся, што гэты фільм зразумее кожны чалавек, які у пошках кахання прайшоў праз такі момант са сваім бацькам, дзе ён пазраваў бацьку ў здрадзе потым знайшоў у ім каханні і мудрасць. Сын зноў пакахае свайго бацьку і ўрэшце з хлопца ператворцаў мужчыну, а пазней у мужчыну, які даглядае свайго бацьку старым. Не так даўно мой тата памёр у мяне на руках. Яму было 93 гады. Калі я пабачуў смерць так блізкага мне чалавека, гэта быў рубіком. Гэта было поўнае усведамленне самога сябе, як дарослага мужчыны. У сітуацыі Хелаа, калі тая жанчына адначасова адчыняе перад ім дзверы і зачыняе кажучы: у мяне зараз госць вярніся праз пяць гадоў, але я ўжо буду старая, ён кажа, Ты заўсёды будзеш прыгожай. Ён кажа тое, чаго яго бацька не паспеў сказаць маці. І, можа, таму ён апынуўся ў палоні таго, хто яго хацеў, іншай жанчыны. Гэта разуменне свайго жыцця, моманту, калі мы можам зразумеем, чаму мужчына, які не можа знайсці каханне сына або кахання бацькі, пачынае шукаць каханне іншага мужчыны. Гэта момант, калі жанчына, якая не можа знайсці каханне, ані бацькі, ані маці, не можа сама сябе прыняць, шукае каханне ў іншай жанчыне гэта вялізная патрэба кахаць, якую людзі маюць у сабе і якая сварыць народы стварае непатрэбную барацьбу. Гэта і ёсць галоўная ідэя гэтага фільму. І я жадаю нам усім, каб так як Хелам Фу мы перасталі жыць у вестыбюлі нянавісці, так як гучыць яго прозвішча, каб мы прайшлі далей у вестыбюль сяброўства кахання, i supolności, przedsiąдка, przyjaźni, bliskości, wspólnoty. To Dziękuję wielkie trudno. za rozmowę i zaraz my będziemy z wami zapraszać naszych liderów na przegląd wielminieprosto filmu Golam Fau i spodziewam się, że ludzie, jakie będą oglądać ten film, będą szukać tam kochania, miłość, a nie nienawist.